Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіжа, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку майгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені, кідрики, хвики гор. З приїздом бабуля. Хайді, Клара, до вас листи! Пачакай, калі ласка, Пітер, пачакай! Як гэта разумець? Пакінуў мяне тут. Гэта для Клары, гэта для Хайді і вам. О, ліст ад бабулі. Што? Няўжо ад бабулі? І тваё ад бабулі. Яна і мне напісала? Ага. Ура! Бабуля кажа, што прыедзе да нас. Праўда, яна і мне гэта піша. Што за бабуля? Помніш, я расказвала табе пра Кларыну бабулю. Яна вельмі цікавая і мілая. А, тая, што падарыла табе кніжку з казкамі. Так, дзядуля, Кларына бабуля прыедзе. Так, у маім лісце яна кажа, што прыедзе і перадае прывітанні. Значыць, гэта праўда? Так, бабуля прыедзе сюды. Ура, я так рада! Ура! Бабуля прыязджае! Паненка! Зараз жа перастане, Дельхайда! Што вы зране вырабляеце? Гэта небяспечна. Бабуля напісала, што прыедзе, таму мы... Так, ужо ведаю. Я таксама, як і вы, атрымала ейны ліст. Беручы яе візіт пад увагу, паненка, цяпер мы будзем выкарыстоўваць ваш час як належыць. Фрэйлін Ротенмайер, што гэта значыць? Жыццё ў горах хаатычнае. Калі мы яго не рэарганізуем, да дабра паненку гэта не давядзе. О, так піць хочацца, прашу прабачыць. Пітер, паслухай, чаму ты мяне не пачакаў, га? Ну, я просто... Прабачце. Калі гэта паўторыцца, я перастану табе плаціць. Вось і маеш. Чаму яна сёння такая злая? Фрэйлін Ротенмайер не зусім ладзіць з бабуляй. Я ўпэўнена, яна не хоча, каб бабуля прыязджала. Затое мы вельмі радыя. Так, Хайдзі? Так, яна таксама табе спадабаецца, Пітер. І чаму так склалася? Я пісала спадару Зезыману з просьбай прыслаць кагосьці паглядзець, што тут робіцца. А ён проста перакінуўся пытанні на маці. Да пабачэння! Давай падрыхтуемся да сустрэчы. Давай. Бабуля! Кларына бабуля! Сярод балючых успамінаў з Франкфурта адзін, як сонечны прамень, што прабіўся скрозь хмары. Успамін, ад якога цёпла. Я з радасцю згадваю тыя шчаслівыя дні. Згадваю бабулю.
Мядзведжы касцюм, ігра на келіхах, камень, ножницы, папера, пікнік з карэтай, гульня ў нявесту. Ласкавая бабуля. Казкі братоў Грым, чароўная музычная скарбонка. Вялікая карціна з горамі ў агні, Кларына хвароба, а пасля яе дні напоўненыя болем. Мяу! Мяу! Дзе ты цяпер? Як ты там? Что с тобой, Хайди? Ты плачешь? Нічога. Я просто успомнила бабулю і расплакалась ад шчасця. Сама не разумею, чаму. Хайди. Прабач. Усё добра. Пайду умыюся. І вось праз некалькі дзён раніцай Яе доўга няма. Што магло здарыцца? Вунь там, Клара! Напэўна, бабуля. Бабуля! Бабуля! там Клара і Хайді. Осторожно! Ратуйце! Гей, стоять! Спиніться! Бабуля! Бабуля! Як ти, бабуля? Хайді, добрый дзень. Здаецца, я засталася жывая. Хайді прыйшла, значыць, я пакуль не на нябёсах. Бабуля! А цяпер дапамажыце мне спусціцца, калі ласка. Мне шкада, што так атрымалася. Хайді, як мы даўно не бачыліся. Бабуля! Ты добра выглядаеш, Хайді. Дзякуй табе, што прыглядаеш за Кларай. Бабуля! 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 Няўжо гэта Клара кліча мяне так гучна? Хутчэй, бабуля! Так, ужо іду. Бабуля, ідзі хутчэй! Клара! Клара! Бабуля! Клара! Ну, дай я на цябе пагляджу. Ого, якая ў цябе ружовенькая скура. Няўжо гэта здаровая і рухавая дзяўчынка сярод гор моя ўнучка? Гэта я! Я і падумаць не магла, што ты будзеш зваць мяне такім моцным гучным голасам. Я такая шчаслівая, што прыехала сюды. Хайді, дзядуля і Пітер вельмі клапоцяцца пра мяне, так прыемна. Так, разумею. Бабуля! Давай я цябе абдыму. Бабуля, а я набрала вагу? Сапраўды, калі ты паспела стаць такой цяжкай? У мяне ледзь рукі не адарваліся. Я вельмі добра ем у горах. Так і набрала. Добра ясі? Нават паверыць цяжка. Звычайна ты пераборлівая і амаль нічога не любіш. Што ж ты тут такога ясі? У нас заўжды хлеб з сырам. Хлеб з сырам? І гэта ўсё? Я п'ю многа казінага малака. Ого, гучыць вельмі незвычайна, ну і меню. Забярыце мяне, калі пацямнее. Добра. Няўжо?
Спадарня! Спадарня Зезаман, я дзіўлюся, што бачу вас проста на траве. Вы што, прабылі тут так доўга і ані разу не прыселі на такую мякенькую траўку? Вядома, не. Часамі мне даводзілася прысесці, але я знаходжу гэта непрымальным. Вы не мяняецеся, фрэлін Ротенмайер. Наадварот, бабуля. Фрэлін Ротенмайер нават штаны насіла, а аднойчы прамокла ў горах. Яна вельмі старалася. О, праўда? Паненка, не трэба з мяне смяяцца. А, гэта твой дзядуля? Добрый дзень, фрэйлін Ротенмайер. Добрый дзень. Вітаю. Не чакаў, што вы заедзеце ў такую глухмень. Дзякуй, што клапаціліся пра Хайдзі ў Франкфурце. Мне самой было прыемна, але мушу папрасіць у вас прабачэння за тое, што Хайдзі захварэла, пакуль была ў нас. Яшчэ раз прабачце, калі ласка. Затое ў вас мая ўнучка вельмі падлячылася. Дзякуй вам. Не, мне няма за што дзякаваць. Я толькі даверыў Клару горам, прыродзе і дзецям. Га? Тады у чым прычына? Толькі зірнуўшы на Клару, я зразумела, якія горы цудоўныя. Унучка выглядае нашмат лепей, дзякуючы вам. Я выразна гэта бачу і адчуваю. Маёй заслугі тут няма. Гэта сонца, чыстае паветра і гульні з дзецьмі. Вось што дае Клары здароўе. А? Раскажыце мне больш, бо пакуль не надта разумею. Але ўсё адно я дужа ўдзячная вам. Дзядуля, чаго размаўляць стоячы? Хадзім за стол пад ялінкамі. Маеш рацыю. Вы, пэўна, стаміліся. Калі ласка, пакаштуйце малака ў цяньку. Казінае малако, што п'е Клара. Калі Клары падабаецца, гэта праз малако Клара стала такой энергічнай. І я мушу пакаштаваць. Добра, хадзем, Клара. Хадзім за стол. Гэй, бабуля! А? Так. Твой дзядуля так лёгка нясе Клару. Табе падабаецца, бабуля? Вельмі. Так прыемна. Сяджу, любуюся горнымі пейзажамі, п'ю свежае малако. Для тых, хто прывык жыць у горадзе, тут нібыта рай. Рады чуць. Пачувайцеся як дома. Дзякуй вам вялікі. Дарэчы, спадарыня, вы чыталі ліст, што я дасылала спадару Зезаману? Не, але я ведаю, што ён атрымаў ваш ліст. Няўжо? Дык вы не ў курсе? Па праўдзе з часу, як мы прыехалі, паненка стала моцна адставаць па вучобе, манеры таксама пагоршыліся. І раз ейнае здароўе палепшылася, я думаю, што паненцы пара вяртацца ў Франкфурт. Што? Не, я не хачу вяртацца. Бабуля, калі ласка, не кажы, што прыехала забраць мяне. Што вы мелі на ўвазе? Можаце крыху растлумачыць? Паненка прапускае заняткі, прыём лекаў і не спіць па абедзе. Яна абсалютна перастала мяне слухацца. Гэта праўда? Нявыхаваная дзяўчынка. Клара не п'е лекі, бо і без іх такая жывая, забывае пра вучобу, таму што весяліцца з сябрамі? Ясна. Хіба гэта не выдатна, фрэлін Ротенмайер? Што? Як вы можаце так гаварыць? Я зразумела, як тут цудоўна, толькі прыехаўшы, бачу, і вам тут вельмі падабаецца. Раскажыце, дзяўчаткі, чым вы тут займаецеся? Мы бываем не толькі каля хаты. Пітер часта бярэ мяне на гару. Тады мы ідзём на кветкавае поле або пашу. Што? Праўда?
З твоїми хворими ножками? Праўда, Пітер яе носіць. Ён нават схованку для нас рабіў. Носіць? Зрабіў схованку? Раскажыце мне яшчэ, калі ласка, што вы яшчэ рабілі? Клара і Хайдзі расказалі бабулі пра сваё цудоўнае жыццё ў горах. Гаварылі і пра дзядулеву працу, і пра Пітэраву бабулю таксама, і пра дзівоснае горнае возера, куды яны яшчэ не дабраліся. Я нават не ўяўляла, якое у вас насычанае жыццё. Няўжо можна падняцца вышэй, чым і цяпер? Хаця дзядуля мне трохі і расказваў. Але чаму ў гару дзеці ходзяць самі? Вас таксама гэта бянтэжыць? Адпускаць дзяцей саміх небяспечна і безадказна. Акрамя таго, дазваляць паненцу гуляцца, колькі ёй заманецца, і забываць пра вучобу непрымальна. Упэўнена, вы са мной пагодзіцеся. Пагаджуся, фрэлін Ротенмаер. Я вас зразумела. Значыць, рэшту дня Клара будзе займацца. Што? І дзеля гэтага ты столькі праехала? Вы столькі дзён весяліліся, а сёння пазаймайся. А я пакуль паразмаўляю з дзядулем, і ён пакажа мне дом. Добра, зразумела. Але адной мне будзе нудна вучыцца. Далучыся, Хайдзі? Так, і я буду вучыцца. Бабуля, пагуляеш з намі пасля заняткаў? Я пакажу табе наваколле. Так, вядома. Хадзіць? Клара зможа хадзіць? Так, яе ногі можна вылечыць. Я ў гэта цвёрда веру. Клара! Клара зможа хадзіць. Ногі вылечацца. Я забараніла сабе надзеі шмат гадоў таму. Баючыся болю расчаравання, ніхто ў доме нават не падымаў гэту тэму. Я бясконца ўдзячная за ваш клопат, дзядуля. Вельмі ўдзячная за тое, што вы робіце. Мне засталося не так доўга, але цяпер я маю мару, дзеля якой варта жыць. Клара зможа хадзіць. Калі я змагу ў гэта паверыць, надзея прынясе спакой у маю душу. Спадарыня, я не спрабую вас суцешыць. Я праўда ўпэўнены. Калі я бяру Клару на рукі, то адчуваю, якая яна гнуткая і рухлівая. Я ўпэўнены, што яна навучыцца стаяць і хадзіць. Дзядуля! Таму я і прашу дазволіць Клары застацца з намі ў горах на нейкі час. Але, вядома, аднаўляцца яе ногі будуць доўга. Магчыма, Клара сама ў гэта не верыць. Па дарозе яе чакае шмат часін адчаю. Але калі Клара перастане спадзявацца на дарослых, убачыць, як весела, бавіць час з іншымі дзецьмі, то можа ўсім сэрцам захацець стаяць на ўласных нагах. І яна ўжо знайшла сяброў, якія яе натхняюць. Значыць, вы лічыце, што Клары важна быць разам з дзецьмі? Вы праўда думаеце, што яна адновіць здароўе? Дзякуй вам вялікі, дзядуля. Я так вам удзячная, што думаеце пра Кларыну будучыню. Ах, калі яна зможа хадзіць, я буду самай шчаслівай. Прашу вас, паклапаціцеся пра Клару, прашу. Бабуля! Бабуля! Урок скончыўся! Хадзем пагуляем! Бабуля, хадзем збіраць кветкі! Ну, я пакуль... Мне трэба паразмаўляць з фрэйлін Ротенмаер. Што, ніякай весялосці? Я так цябе чакала, хацела столькі цікавага паказаць. А ты толькі ходзіш і размаўляеш. Даруй, кветачка. Давай пакінем гульні на заўтра. А сёння прашу мне прабачыць. Не-не, мы так знудзіліся, пакуль вучыліся. Так, значыць. А, прыдумала, заўтра я зраблю вам падарунак. Падарунак? Што за падарунак? Трэба пачакаць да заўтра. Ну што, згода?
Бабуля, так несправядлива. Цікаво, што бабуля нам падорыць? І мне цікава. Нічога не зробіш, пачакаем. Давай. Фрейлін Ротенмайер, хочу з вами паразмаўляць. А? Прашу вас. Разумееце, вельмі важна, каб вы вярнуліся ў Франкфурт як найхутчэй. Чаму? Справа ў тым, што пасля вашага ад'езду стала так складана кіраваць слугамі франкфуртскага дома. Ну, і чаму я не здзіўлена? Таму я прашу вас вярнуцца і ўсё там наладзіць. Я так рада, што вы гэта зразумелі. Я больш не магу заставацца ў горах і тэрмінова забяру адсюль паненку. Не, Клара застанецца тут. Тады і я нікуды не паеду. Я не магу пакінуць яе адну ў такой глухмені. Але Клара і не адна. З ёй Хайдзі, дзядуля і Пітер. Я папрасіла дзядулю паклапаціцца пра маю ўнучку. Спадарыня, вы настолькі давяраеце дзядулю? Так, давяраю. Ён шчыра клапоціцца пра Клару. Я выразна гэта бачу. Таму не баюся пакінуць унучку на яго. А вам варта вярнуцца ў Франкфурт і заняцца домам. Спадарыня, але чаму? Чаму вы раздзяляеце мяне з паненкай? Я не раздзяляю вас. Раздзяляйце, раздзяляйце! Я зразумела, спадарыня. Зраблю так, як вы просіце. Вось як. Таму ў пэўны час мы не будзем бачыцца. Паненка, калі ласка, не перанапружвайцеся. Буду чакаць вашага вяртання дадому. Так, дзякую вам, фрэйлін Ротенмайер. Адельхайда, прыглядай, калі ласка, каб паненка не стамлялася. Добра. Да пабачэння, фрэйлін Ротенмайер. Дзядуля, прашу, паклапаціцеся пра паненку. Так, не перажывайце. О, гэта Пітер. О, Пітер ужо вярнуўся. Я з ім пагавару. Пачакайце, калі ласка, добра? Я тут! З вяртаннем, Пітер. Знаёмся, гэта Кларына бабуля. Значыць, ты, Пітер, ты столькі дапамагаеш Клары. Дзякуй табе вялікі. Няма за што. О, успомніла. У мяне для цябе падарунак. Пэўна, смачны. Мне казалі, што ты любіш працаваць з дрэвам. О, нож! Гэта мая ўдзячнасць. Калі ласка, паклапаціся пра Клару. Так, дзякуй вам! Шыкоўны! Заўсёды хацеў сабе нож! Дзякуй, бабуля! Рада за цябе, Пітер! Ага, убачымся заўтра! Да пабачэння, фрэйлін Ротенмайер! Дабранач, бабуля! Як думаеш, што бабуля нам падаруе? Сама не магу дачакацца. І я! Заўтра пачнецца іх новае жыццё разам з бабуляй. Сэрцы Хайдзі і Клары поўніліся шчасцем. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Вашчыльку, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Малігавачка бяжыць, пара казалянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы. Глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.
ла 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 ла